Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Спадзяюся, сённяшні дзень вы правялі цікава, весела і пад вечар нават крыху стаміліся. Ад шумных гульняў. Так? Я вас добра разумею. Сам такім быў нядаўна. І на бусліка, які спазняецца, я не крыўдую. Відаць, наш сябар загуляўся і забыўся пра час. Ой, ой-ой-ой, ой-ой. Добрый вечер, Даник. Прывітанне, дзяўчынкі, хлопчыкі. Вітаю цябе, буслік. А што з тваёй ножкай? Ты ледзь ступаеш. Ой, вось так сёння адпачыў на рэчцы. У вадзе ножку параніў? Ой, Даник, цэлая гісторыя выйшла. Ну, расказвай, як усё было. Пайшоў я сёння на рэчку адпачываць і сяброў праведаць. І надвор'е таму спрыяла. Яшчэ як! Добра на рэчцы летам. Сонейка грэе, ветрык павявае, чарот шапаціць. А салода? Прывітаўся я з прыгажоняй страказой, паразмаўляў з качкамі пра сёе, тое, а як яны паплылі па сваіх справах, я прылёг на беразе крыху адпачыць і задрамаў. Раптам чую, хтосьці з рэчкі кліча на дапамогу. Хто гэта быў? Ускочыў я і пабег хуценька на голас. Хлюп-хлюп, хлюп-хлюп. Бачу, а гэта жабка заблыталася ў цэлафанавым пакеце і ні туды, ні сюды. Вось небарака, ну ты ёй дапамог? Вядома, яшчэ пытаюся, а пакет скамячыў і з сабою забраў, каб пасля ў сметніцу выкінуць, каб больш ніхто не трапіў у гэтую пастку. Ты малайчына, буслік, выратавальнік. Ды што там? Мне не цяжка было дапамагчы, але гэта не ўсё. А як жа ножку параніў? Зусім нечакана. Вяртаюся я да берага і раптам, штосьці як уколе мяне ў ножку. Як разане, так балюча стала, ой. Можа, ты на ярша наступіў? У яго на спіне плаўнік вельмі калючы. Каб на ярша, прыгледзеўся да дна, а там разбітая бутэлька паміж камінчыкамі ляжыць. Ай-яй-яй, трэба ж такому здарыцца. Вось так і скончыўся мой адпачынак на рэчцы. Перавязаў хустачкай ножку і пакульгаў да доктара. Рана глыбокая? Не, але ўсё роўна непрыемна. Яшчэ як. Ну, трымайся, наш герой. Слухай, Даник, а як бутэлька трапіла ў рэчку? Яе хтосьці спецыяльна туды кінуў. Дакладна мы не даведаемся. Можа, і спецыяльна. Бо, на жаль, ёсць такія людзі, якія кідаюць у рэчку ці в озера рознае смецце і не думаюць пра наступствы. Такія людзі не ведаюць, што рэчка – гэта дом шмат якіх рыб, вадаплаўных птушак, насякомых, раслін. Ведаюць, але не звяртаюць на гэта ўвагі. А ці спадабалася б гэтым людзям, якія кідаюць у вадаём розныя смецце, каб хтосьці прыйшоў да іх у кватэру, пакінуў там смецце і пайшоў? Наўрад ці. Ой, не ведаю, буслік, чым кіруюцца тыя, хто засмечвае прыроду. Іх дрэнна выхавалі бацькі, ці яны злыя і бяздушныя? Адно магу сказаць, мой дружа. У іх вельмі нізкі ўзровень культуры. Што гэта значыць? Растлумач, калі ласка. Глядзі, культура вызначае паводзіны чалавека, дзе б ён ні быў. На прыродзе, у магазине, у транспарце. Але ж не толькі дарослыя забруджваюць ваду, а і дзеці. На жаль, гэта так. Даник, а што могуць зрабіць дзяўчынкі і хлопчыкі, каб дапамагчы рэчкам і азёрам захаваць чысціню? Па-першае, не пакідаць смецце на беразе пасля адпачынку ці пікніка, бо дождж з ветрам хутка яго змыюць з берага ў вадаём. Дык і пакінутая на беразе бутэлька таксама пад парывам ветру можа скаціцца ў рэчку. Можа стукнецца аб камяні і разаб'ецца. Ты выпадкова ступіў і параніўся. Таму на беразе ні ў якім выпадку нельга пакідаць смецце. Тое ж самае, відаць, адбылося і з цэлафанавым пакетам, у якім заблыталася жабка. Так, пластыкавае смецце ў рэчках, азёрах, акіянах – гэта вялікая пагроза для жыцця падводных жыхароў. Яны заблытваюцца ў пластыку, быццам трапляюць у пастку. Жах які! І самастойна выбрацца, на жаль, не могуць. Таму
дзяўчынкі і хлопчыкі, нікому не дазваляйце кідаць у вадаёмы смецце. Падводныя жыхары і вадаплаўныя птушкі будуць удзячны вам за клопат пра іх. А як дастаць смецце, якое ляжыць на дне вадаёма? Дайверы і валанцёры час ад часу ладзяць акцыі, чысцяць вадаёмы. Якія толькі рэчы яны не знаходзяць на дне. Ой, уяўляю. Запомніце, не трэба кідаць у ваду нічога з таго, што можа яе забрудзіць. Нават галінкі дрэў, палкі. Сам не раз бачыў, як зусім маленькія дзеткі забаўляюцца, кідаючы ў сажалку ці рэчку палкі. Навошта? Хто іх пасля будзе даставаць з вады? Рытарычнае пытанне. Вось загаіцца мая ножка і збяромся з сябрамі ў экалагічны паход, каб паспрыяць чысціні нашай рэчкі. Я з вамі навядзем чысціню на беразе рэчкі і ўсё смецце прыбяром. Правільна, і рэчка, і яе жыхары будуць нам вельмі ўдзячныя. Папраўляйся, буслік, хутчэй. А зараз прапаную паглядзець мультфільм. А можна 2? А можна і 2. Глядзім. Што ж, мои сябры, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі. І ў ложачкі спаць, бо казкі сны ўжо чакаюць нас. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І прыгожых усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.